У гэтых сценах закладваюцца не толькі будучыя эканамічныя паказчыкі, але і падмурак шчырага клопату пра тых, хто стаіць за кожным дасягненнем. Людмила Піліпенка папоўніла каманду гаспадаркі «Папаратнае агра» зусім нядаўна. Свой першы працоўны дзень аператар машыннага даення памятае ў дэталях: ідэальная чысціня ў цэху і прадуманы да дробязяў побыт. Пришла, посмотрела, здесь все чисто, аккуратно, стерильно. Будет молоко у нас экстра, потому что здесь все чисто. Мы всегда все это убираем. И зарплата хорошая. Коллектив здесь тоже хороший, дружный. Для нас специально есть комната приема пищи. Я сама со Жлобина. Меня привозят, завозят на работу. З выхадам новага комплекса на поўную магутнасць такіх працоўных месцаў будзе звыш 30. Галоўны прынцып, на якім будуецца праца – замкнёны цыкл. Гэты падыход дазваляе максімальна аўтаматызаваць кантроль за здароўем жывёлы. У канчатковым выніку гэта не проста сучасныя рашэнні, а прамы шлях да галоўнай мэты – павышэння эфектыўнасці вытворчасці. Пабудавалі новы дом для буронак з улікам перадавога вопыту як айчынных, так і сусветных аграпрадпрыемстваў. 2 коровника по 300. Мы в одном из них сейчас находимся. Изменили кормовые столы. Они уже не из плитки, а просто пластмассовый такой материал, что удешевило проект и, соответственно, более это смотрится эффективно и для животных лучше. Вы сделали тоже поилочки, у нас находятся, они с подогревом, что вода подогревается в мороз, что немаловажно для животного. Нягледзячы на тое, што ўрачыстая цырымонія адкрыцця комплексу яшчэ толькі значыцца ў календары, вытворчыя працэсы запушчаны ў поўнай меры. Зараз аб'ект знаходзіцца на этапе актыўнай камплектацыі пагалоўем. Нават у такім тэставым рэжыме комплекс паказвае высокую эфектыўнасць – 26,5 літраў малака на карову, паказчык, які пацвярджае. Абраная стратэгія замкнёнага цыклу працуе на вынік з першых дзён. Ежемесячно мы планируем вводить по 50-60 голов в этом цеху, чтобы дальше начинать уже работать на большом доильном зале. С соблюдением технологий. В месяц мы должны будем на большой передавать по 50 голов, естественно, это период раздоя до 100 дней. И дальше будем двигаться отсюда. Такія комплексы пацвярджаюць. Сельская гаспадарка рэгіёна канчаткова перайшла на інавацыйныя рэйкі. Мадэрнізацыя аграпрамысловага сектара стала стратэгічным прыярытэтам, дзе на першым месцы стаяць эфектыўнасць вытворчасці і дабрабыт чалавека. І паказчыкі даказваюць, абраны курс вядзе да выніку. Тацяна Піменёнкава, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».